Статкевич не сцикло, он это доказал и делом, да, и жизнью своей. Поэтому я думаю, что вот, ну, не надо обманывать себя, типа, и как-то пытаться найти, что происходит, может, это не его канал. Нет, это его канал, это он пишет. Просто я, например, тоже не понимаю, как это можно писать, находясь в Беларуси, потому что мне было бы элементарно страшненько. Я опублікував артикул «Апокаліпсис. Завтра. Зона смерти» на балконе. На балконе. Балкон — это Беларусь. У якім выказаў і абгрунтаваў засцярогі пра магчымы напад Расіі на краіны Балты з тэрыторыі Беларусі і пагрозу прымянення Масквой ядернай зброі з нашай зямлі. Сказаўшы А, трэба казаць і Б. Калі кажаш пра пагрозу, трэба прапанаваць і варыянты яе нейтралізацыі. Прапаную такі план нейтралізацыі. Вось яго змест. Вядома, што на тэрыторыі Польшы ўжо тысячы маладых беларусаў, змушаных пад пагрозай рэпрэсій пакінуць сваю краіну, прайшлі вайсковую падрыхтоўку. Мы прапануем сфарміраваць з іх беларускі Мы прапануем сфармаваць з іх беларускі міратворчы добраахвотніцкі корпус, далей корпус. Мы заклікаем еўрапейскія краіны забяспечыць корпус фінансава, таксама баявым рыштункам, узбраеннем і вайсковай, у тым ліку і цяжкай тэхнікай. Прапануем размясціць корпус каля беларуска-украінскай мяжы, дзе яго задачай будзе недапушчэнне паўторнай агрэсіі супраць Украіны з беларускай тэрыторыі. Таксама задачай корпуса будзе процідзеянне спробам расійскай агрэсіі супраць краін Балты з тэрыторыі Беларусі. Апынуўшыся перад пагрозай удара ў тыл групоўкі ўварвання і з паўсталай краінай за спіной, расійскія мілітарысты будуць змушаны адмовіцца ад агрэсіі. Таксама задачай корпуса будзе сілавое змушэнне Масквы да выводу сваёй ядзернай зброі з тэрыторыі Беларусі. Я звяртаюся да лідараў еўрапейскіх краін з просьбай разгледзець гэты план і даць беларусам шанец самім уратаваць сваю краіну, Европу і свет. Мы заклікаем нашых партнёраў па беларускаму нацыянальнаму кангрэсу далучыцца да нашай працы па прасоўванню і рэалізацыі гэтага плана. Николай Статкевич, 2 сакавіка 26 года. Да, Алекс, не сцикло, добро, але який сенс помирать в тюрьме? Вот Статкевич видит смысл в этом. Мы с вами, может быть, нет, а он да. Ну, мы разные очень, понимаете? Мы не поймем, как бы, почему Навальный вернулся. Почему Маша Колесникова вернулась, зная, что ее посадят. Вот почему они это делают? Ну, вот делают. Почему Статкевича, когда вы выдворяли, он не уехал? Вот почему? Вот есть у вас ответ на этот вопрос? Кроме просто восхититься. Вот я восхищаюсь героизмом. Все, больше нет.